Удзельнікам прапанавалі паказаць, як сям'я дапамагае ў кар'еры і асабістым росце. Паралельна будуць працаваць асветніцкія праекты, онлайн-школа для бацькоў, адзіны дзень кансультавання па сямейным заканадаўстве. Таксама ў рамках акцыі ў музей з мамай і татам сем'ям даецца права бясплатнага наведвання пастаянных і часовых экспазіцый музеяў Гомеля. Кинотеатры гэтак жа не застаюцца ў баку. Уже третий год подряд в рамках недели родительской любви Клуб Гомель киновидеопрокат проводит акцию «В кино с мамой и папой». Эта акция позволяет всем мамам в День матери и папам в День отца совершенно бесплатно посетить кинотеатры, которые входят в сеть Гомель киновидеопроката. В этом году акция пройдет 4 дня и затронет также и выходные дни 18 и 19 октября. В эти дни как мамы, так и папы смогут посетить кинотеатры бесплатно при условии приобретения билета сыну или дочери на участвующие в акции фильмы. Таксама ў самы цёплы тыдзень пройдуць урачыстыя прыёмы па ўзнагароджанні ордэнам маці. Тэматычныя акцыі з цёплымі назвамі «Няма цябе даражэй», «Бацька, адказная пасада», «Тата можа», спартыўныя святы «Тата, мама, я, спартыўная сям'я» і фотаконкурс «Родныя людзі». Тыдзень бацькоўскай любові 2025 абяцае стаць сапраўдным святам, якое падкрэсліць каштоўнасць сям'і і бацькоўства ў беларускім грамадстве. А разнастайнасць актыўнасцей дазволіць кожнаму знайсці занятак па інтарэсах.